Конкурс агляду строю, спаборніцтвы па выратаванні на вадзе і пажарным спорце, а таксама паказ творчых нумароў. Надзвычай насычанай была праграма 20-го абласнога злёту юных ратаўнікоў пажарных, які ладзіўся ў віцебскім кадэцкім вучылішчы ў Лужасні. На працягу 2 дзён юнакі і дзяўчаты дэманстравалі свае веды правілаў пажарнай бяспекі, навыкі карыстання сродкамі пажаратушэння, уменне дзейнічаць у выпадку ўзнікнення пажару і іншых надзвычайных сітуацый. За права звацца мацнейшы ў абласным фінальным конкурсе змагаліся 7 каманд, пераможцы зональных тураў. Команды готовы побеждать. Если раньше были определены фавориты и никто не мог бороться, то на сегодняшний день в финале принимали участие Рассоны, в финале принимали участие Верхнедвинск. Второе место в общекомандном зачете занял Лепель, когда Орша была все время фаворитом, когда Витебск, Новополоцк. То есть на сегодняшний день я говорю, что все подтянулись, уровень приблизительно одинаковый, достаточно высокий уровень, потому что дети готовы, дети знают, про что у них будут спрашивать и на что они будут отвечать. Физически готовы. Пераможцы абласнога злёту клуба юных ратаўнікоў пажарных прадставяць Віцебскую вобласць на рэспубліканскім злёце. Ён пройдзе ў верасні ў нацыянальным дзіцячым аздараўленча-адукацыйным цэнтры Зубраня ў Мінскай вобласці.